Вітаем вас! У эфіры «Беларусь-3» навіны культуры. На календары 2 сакавіка. І гэтым разам мы раскажам пра новы праект гродзенскай капэлы «Вялікая опера», даведаемся пра незвычайныя прадметы, што знайшлі археолагі падчас устаноўкі новых газапровадаў у Перу. Параем найбольш цікавыя праграмы, якія варта паглядзець на «Беларусь-3». А таксама сустрэнемся з прафесарам Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў Уладзімірам Зінкевічам, каб павіншаваць яго са званнем «Чалавек года». Пра гэта і шмат іншага далей у выпуску. У Мінску працягваюцца гастролі Калінінградскага абласнога музычнага тэатра. 3 сакавіка ў дзяржаўным музычным тэатры можна ўбачыць спектакль «Мужчынскае танга». Яго героі тыя, пра каго пішуць на старонках глянцавых часопісаў, каго мы прывыклі бачыць на экранах тэлевізараў, чыё жыццё нам здаецца паспяховым і бясхмарным. Прыхільнікі ўпэўненыя, што іх куміры шчаслівыя і акружаны любоўю. Пра тое, якія інтрыгі, сапраўдныя афёры плятуцца за кулісамі гэтага прыгожага і шчаслівага жыцця, раскажа спектакль «Мужчынскае танга». Але, мабыць, галоўнай дзеючай асобай у гэтай пастаноўцы стане музыка Рыхарда Вагнера. Пра іншыя цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Увесь мінулы тыдзень мы назіралі за тым, як Вялікі тэатр Беларусі рыхтуецца да новай пастаноўкі оперы Джакома Пучыні «Тоска». Білетаў не было задоўга да дня прэм'еры, а тэатральны свет задаваўся пытаннем, што прыдумаў галоўны рэжысёр Міхаіл Панжавідзе. Зараз карты раскрытыя. Вяртаннем шэдэўра італьянскай оперы займалася міжнародная каманда. За музыку і бездакорнае вымаўленне партый адказваў маэстра Джанлука Марчано, у жылах якога цячэ кроў Пучыні і Вердзі. Позитивный, очень такой эмоциональный, типичный итальянец, который строго придерживается клавира, партитуры, вообще все, что касается Пучини. Мы со страху стали удваивать все согласные, не те, которые надо, и те, которые не надо. А теперь по-итальянски, он говорит, хорошо, молодцы. Эффектныя дэкарацыі ствараў лаўрэат дзяржаўнай прэміі Беларусі мастак-пастаноўшчык Александр Касцюченко, а харавыя сцэны былі за народнай артысткай Беларусі Нінай Ламанович. Шостую тоску вялікай сцэны кардынальнай змены не закранулі. Дакладныя часы і месца дзеяння не перапішаш, а вось сцэнаграфія справа іншая. Найбольшай аўтарскай інтэрпрэтацыі падвергнулася галоўная гераіня Флорыя Тоска. Не ахвяра абставін, а эгоистка, здрадница и забойца. Как говорил Миша, что здесь нет положительных героев, потому что все такие, в общем, они не то что положительные, но они просто люди, с своими слабостями. Художник, который в Кварадосе, тоже, в общем, наверное, не очень представляет себе жизнь вне своего искусства. То, что происходит вокруг него, для него странно. Наступны раз Тоску можно побачить на сцене 27 сакавіка. Заўтра ў канцэртнай зале «Верхні горад» выступіць Ліга Артіс-квартэт. Кіруе калектывам Ігар Іваноў. У склад калектыва ўваходзяць Алена Іванова, Андрэй Сівакоў і Глеб Грычанкоў. У рэпертуары ансамбля творы амаль усіх эпох, аднак асаблівую ўвагу музыканты аддаюць стылістыцы музыкі мінулых стагоддзяў. Многія наракалі, што ў гэтай опернай прымы складаны характар. Але яна папросту не прымала кампрамісаў, не даравала глупства і непрафесіяналізму. Гэткай бачылі навакольную народную артыстку СССР Святлану Данілюк. Яна ніколі не гублялася сярод опернага натоўпу на сцэне. Яе заўжды было відаць буйным планам. Праект «Беларусь як песня» прысвечана опернай прэміі Святлане Данілюк. Глядзіце праграму заўтра ў 10:30 на «Беларусь-3».
Канцэрт «Вялікая опера» адбудзецца заўтра ў Гродзенскім абласным драматычным тэатры. Салісты Вялікага тэатра Беларусі Аксана Якушевіч, Станіслаў Трыфанаў і іншыя выступяць у суправаджэнні камернага аркестра і хору Гродзенскай капэлы. У праграме прагучаць папулярныя оперныя сцэны, арыі, а таксама аркестравыя і харавыя фрагменты самых знакамітых опер. Як зрабіць звышмоцны метал, але пры гэтым лёгкі як пух, або металізаваную тканіну, з якой можна вырабіць вопратку, мэблю і нават камп'ютар. У праекце «Навукаманія» разам са спецыялістамі мы паразважаем, з чаго стане складацца наш свет у будучыні. Даведаемся, як у нашай краіне вырошчваюць штучныя алмазы, а таксама пра тое, хто з беларусаў удзельнічае ў стварэнні калайдера новага пакалення. Пра гэта і іншае глядзіце на тэлеканале «Беларусь-3» заўтра ў 11:30. Вот они, обещанные алмазы. Как они производятся? Вы держите камень чуть больше карата. Вырастает за 3-4 суток. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У Перу археолагі вывучаюць муміі 19 стагоддзя. Нядаўна іх знайшлі падчас устаноўкі новых газаправодаў у Ліме. У драўляных трунах выявілі незвычайныя прадметы, якія могуць многае расказаць пра іх уладальнікаў. 3 муміі кітайскіх імігрантаў, знойдзеныя ў раёне Карабайла на ўскрайні Лімы, датуюцца 19 стагоддзям. Яны былі пахаваныя на глыбіні меней метра. Побач з імі знаходзіліся некаторыя цікавыя прадметы. Целы гэтых людзей муміфікаваліся натуральным спосабам. Іх пахавалі ў вопратцы, завёрнутымі ў кодры. Побач з імі даволі цікавыя прадметы. У аднаго былі карты, магчыма, варажбітныя, у другога прадметы для курэння опіуму і тытуню, а таксама фарфоравы посуд і крэсел. Археолагі лічаць, што муміі належаць прадстаўнікам кітайскай расы, якія адносяцца да першай хвалі эміграцыі. У сярэдзіне 19 стагоддзя жыхары Паднябеснай масава ехалі ў Перу, каб працаваць у цукровай і баваўнянай прамысловасцях краіны. На думку навукоўцаў, у гэтым раёне ў хуткім часе знойдуць і іншыя муміі. Заўтра будуць абвешчаныя пераможцы антыпрэміі «Залатая маліна». Традыцыйна цырымонія адбываецца напярэдадні ўручэння прэміі «Оскар». У намінацыі за атрутную акцёрскую гульню апынуліся ў прыватнасці Том Круз за фільм «Мумія» і Джонні Дэп за апошнюю частку «Піратаў Карыбскага мора». На прэмію «Найгоршая карціна года» прэтэндуюць «Эмаджы фільм», на 50 адценняў цямней і «Выратавальнікі Малібу». Антыпрэмію ў 1980 годзе заснаваў акцёр Джон Уілсан. Лаўрэаты ўзнагароджваюцца пластыкавай ягадай маліны, пакрытай залатой фарбай. Кошт прыза менш за $5. А зараз пра творцаў, у чыім прафесіяналізме не даводзіцца сумнявацца. Заўтра ў аўтарскай праграме Владзіміра Арлова «Люблю і памятаю» размова пойдзе пра творчасць кінарэжысёра, сцэнарыста і акцёра Валерыя Рубінчыка. Ён зняў больш за 20 кінакарцін, у тым ліку на яго рахунку «Дзікае паляванне караля Стаха», «Апошняе лета дзяцінства», «Кіно пра кіно», «Мядзведжае паляванне». У многіх сваіх фільмах ён выступаў сцэнарыстам. Праграму «Люблю і памятаю» глядзіце на «Беларусь-3» заўтра о 15 гадзіне, а ў 15:40 вашай увазе двухсерыйны дэтэктыўна-містычны трылер «Дзікае паляванне караля Стаха», зняты рэжысёрам Валерыем Рубінчыкам па матывах аднайменнай аповесці Владзіміра Караткевіча. Я молюсь за Валерика, за то, что он очень на меня тоже повлиял. В творческом плане я имею в виду. Галоўны рэжысёр тэатра «Хрыстафор», бацька 4 дачок Яўген Крыжаноўскі, выступіць заўтра ў Мінску з эстрадна-гумарыстычным прадстаўленнем «Жаночая логіка». У праграме адбудзецца прэзентацыя кнігі артыста «Ад аншлага да аншлага», а таксама прагучаць папулярныя гумарыстычныя мініяцюры «Дзе купіць мужа», «Эратычнае купэ», «Музычная трагедыя». У галерэі «Атрыум» Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі працуе выстава «Паэтычная палітра» Фёдора Ястрава, прысвечаная памяці і 65-годдзю з дня нараджэння мастака і паэта.
Фёдор Ястраб сусветна вядомы мастак, галерыст, педагог, паэт і аўтар тысячы санетаў. Ён пакінуў дзіўную жывапісна-паэтычную спадчыну, насычаную шырокай палітрай колераў, неадназначных сэнсаў, філасофскіх думак. Упершыню на выставе прадстаўлена работа майстра «Мелодыя кахання» серыі «Усходні альбом», якая дагэтуль не выстаўлялася. Далей прапануем сустрэчу з госцем праграмы. Сёння гэта прафесар, загадчык кафедры манументальна-дэкаратыўнага мастацтва Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў Владзімір Зінкевіч, які быў адзначаны як чалавек года ў намінацыі «Манументальнае мастацтва». Мы сустрэліся з мастаком, каб павіншаваць яго і, вядома ж, пагаварылі пра мастацтва. Здравствуйте, Владимир Леонидович. Награды, премии – это всегда приятно, но когда тебя удостаивают статуса «Человек года», ну вот согласитесь, это звучит по-особенному. Для меня это было неожиданно, естественно, потому что в стране невероятное количество интересных художников, очень много делают интересных вещей, проектов. Это было очень приятно, естественно. Кстати, знаю, что звание «Человек года» вы получаете не впервые. Было только в Кембридже. Тогда был невероятный взлет искусства изобразительного постсоветского пространства. Было очень много выставок и в Германии, и в Италии. И вот в совокупности событий творческих такие звания были присвоены. А почему творчество и игра опасная? В мире очень много происходит циркачества и очень мало чудес. Задача художника – открыть это чудо, не превратиться в действие упрощенного понимания искусства. Вы тот художник, который передает состояние, а не слишком ли это личное? Ведь если оно не совпадет с состоянием зрителя, то ваши работы могут попросту не отозваться в нем. Вот тут мы всегда проверяем искренность этого состояния. И когда-то Дечко Узунов, это болгарский художник, сказал: любая вещь, сделанная мной очень искренне, всегда имеет отзвук в других людях. Это очень важная составляющая энергетика и чувственность в работе. Как бы она ни сделана, может, она просто состоит из 3 полосок, либо с идеально выписанного образа, доведенной до экстаза психологического. Но если там искренность есть и эмоции присутствуют, они зацепят любого. Искусствоведы любят толковать ваш стиль. Всегда ли вы согласны с их трактовкой? На одной из выставок немецкие меня обозвали представителем мистического реализма. Мне, кстати, это очень понравилось, потому что в моих работах и правда присутствует элемент мистики, некого состояния, где подсознание и даже элемент сна, какие-то вещи, которых в реальной жизни очень сложно встретить, они появляются в моих холстах. Но есть моменты, когда реальная жизнь рождает непредсказуемые вещи. Ни один сон не родит этого. А вы еще не достигли своего высшего состояния как художник? Вопрос даже не в уровне, вопрос в постоянном этом состоянии. Оно должно присутствовать в любом человеке. Получится, не получится, но рано или поздно получится. Важно не сказать: у меня все получилось и мне больше ничего не надо. Иногда, знаете, финал работы не так важен, как ее процесс. Как только процесс начинает в тебе уничтожаться, и ты только думаешь о том, сколько работ надо сделать, тогда происходит тупик. Спасибо, Владимир Леонидович. Новых вам званий и наград, и вдохновения их оправдать. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.